Ой-ой-ой, што ж рабіць? Што ж рабіць? Што ж рабіць? Добры вечар, Ой-ой-ой-ой. дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Топачка. Салют усім! Янка, можа, ты ведаеш, што рабіць? Ведаю. А што трэба рабіць? Мне трэба хуценька у зіму вярнуцца. Там у мяне важная справа. Вось гэта ты прыдумаў. Мне вельмі трэба. Топа, зараз якая пара года? Ху, лета. Тады дачакайся, пакуль яно скончыцца. Потым пройдзе восень, а пасля яе зробіш сваю важную справу. Ой, Яначка, лепш бы ты нічога не гаварыла. Ад цябе ну ніякай дапамогі не дачакаешся. Я з табой трапнымі парадамі дзялюся, а табе не падабаецца? Ад тваіх парадаў адна блытаніна. Ты не разважай, а лепш дапамажы сябру. О, я і дапамагаю, а ты мяне не жадаеш слухаць. Ой, мне неабходна, каб зіма вярнулася. О, я ведаю, што трэба рабіць. Ведаеш? Ну, гавары хутчэй. Так, ты адвярніся і заплюшчы вочкі. Ага. І што далей? Ага, і уяві, што настала зіма. Усюды снег, белы-белы, завіруха. І што далей? Ну, Топачка, ты хацеў зіму, вось яна і атрымалася. Не, не тая зіма ў мяне атрымалася. Як я на санках катацца буду з заплюшчанымі вачыма? А ты уяві, што ты катаешся. Гэта ж не цяжка. Усё не тое. Ой, усё, Янка, ты лепш мне нічога не рай. Я сам прыдумаю, як зіму вярнуць. І калі ласка, толькі вяртай сваю зіму дзе-небудзь у іншым месцы, а не ў нашым цёпленькім пакойчыку. Калі я змагу вярнуць зіму, тады яна будзе паўсюль. Вось яшчэ, ідзі, Топачка, куды-небудзь далей. Янка, што ты робіш? У мяне зараз сонечнае лета. Янка, ну, Добры вечар, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Добры вечар, дзядулечка. Добры вечар. Прывітанне. Вось хто мне дапаможа. Топа, не трэба дзядулю Дабрадзея рознымі справамі нагружаць. Наш дзядуля ніколі ў дапамозе не адмовіць. Ой, што вы там, маленькія, пра мяне гаворыце? З нейкай просьбай хочаце звярнуцца? Так, дзядулечка, у мяне ёсць просьба. О, не слухайце яго, ён са сваімі просьбамі ўжо надакучыў. Не, я калі магу дапамагчы, дапамагаю. Дык што ты хочаш? Дзядулечка, мне вельмі патрэбна зіму вярнуць. Зіму халодную, марозную, з завірухай. Менавіта такую. І яшчэ вельмі снежную. Ой, а з якой гэта прычыны? Мабыць, ты хочаш яшчэ адзін падарунак ад дзядулі Мароза атрымаць, а? Топа, гэта праўда? Не, турбаваць дзядулю Мароза я не планаваў. У мяне іншае вялікае жаданне. Так, расказвай, што за яно? Я гэтай зімой не паспеў пакатацца на санках з гары задам наперад. О. Гэта так здорава, калі нясешся на вялікай хуткасці, толькі не сядзіш на санках, а ляжыш. Галава ўнізе, а лапы ўверсе. Ах, А ёечкі, нават уявіць страшна такое. Дзе лапы, дзе галава, дзе яшчэ хуткасць. Ой, Ой, дзядулечка, не хвалюйцеся. Для таго, хто добра ўмее на санках катацца, нічога страшнага няма. О, толькі Топа не паспеў так зімой накатацца. І мне так хочацца, што я да наступнай зімы не дацярплю. Ой. Паважаны дзядуля Дабрадзей, дапамажыце мне зараз зіму вярнуць. Ну хіба лепшаму сябру можна адмовіць? Збірайся. Куды? На горку. Так адразу? А чаго чакаць? Апранайся. Як апранацца? Па-зімоваму. А. Ты ж надоўга на горку адправішся. О, толькі глядзі, каб вушы не адмарозіць. Ага, апранайся, мой дружа. Зіма ў нас будзе вельмі марознай і дужа снежнай. О, так, і на рукавічкі не забудзься. О, Ой. а валёнкі ты надзеў? Надел. Лапкі павінны быць цёплымі. Надел, І рукавічкі, каб пальцы не змерзлі. Ага. Ой, мне горача! Я зараз пякуся ў гэтай вопратцы. Во-во. Гэта ж звычайная зімовая вопратка. Ой. Ты ж сам хацеў зіму. Ой, зімой здаецца, што і апранаемся мы не так доўга. І шапка па самыя вушы нам не перашкаджае. О, скажы яшчэ, што зараз у цябе няма моцы санкі на гору цягнуць. Ой, я ва ўсім гэтым нават павярнуцца не магу. Не, Топа, сам жа захацеў. Ой, дзядулечка Дабрадзей, Ой. а вы можаце вялікія-вялікія гурбы снегу зрабіць? Абавязкова. Ой, ну што, гатовы, Топа, у сапраўдную зіму перанесціся? Ну, здаецца, што так. Куфар чароўны дапамагай. Ой-ой-ой-ой-ой, але мне ў вопратцы вельмі спякотна, а шчочкі мерзнуць на ветры. І мне ўжо расхацелася на гэтую горку. А можа, заўтра? Топа, як заўтра? Ты ж так хацеў. Ну, прабачце, напэўна, я пачакаю наступнай зімы. Ну, зусім не той настрой у мяне зараз. Ой, ну тады зіму пакуль што мы схаваем. О, я распрануся. От і не трэба ніякага чарадзейства. Зімой няхай будуць зімовыя забавы, а летам трэба паспець усе летнія справы перарабіць. А іх так шмат. Ось. Ой, і яшчэ неабходна ўсе летнія мульцікі паглядзець. Праўда, дзядулечка? Праўда, давайце глядзець Давай. мультфільм. Ну вось, а зараз, мае маленькія, трэба чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. Так, мы хуценька. Ага. Будзем самыя летнія сны глядзець. Добрай ночы, дзетачкі. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.